Вітаю, дарагія гледачы! Сёння мы пагаворым пра адносна блізкую будучыню менскага метрапалітэну. На новы 2025 год былі адкрытыя 3 станцыі зеленалужскай лініі, але ўжо цяпер ідуць падрыхтоўчыя працы для будаўніцтва наступнай яе чаргі. У гэтым відэа вы пабачыце рэндэры станцый і ўсё, што пра іх вядома, а таксама закранем больш далёкую перспектыву сталічнай паземкі. Але перед пачаткам не забудзьцеся падпісацца на гэты канал, каб не прапускаць новыя відэа. Пачынаем! Трэцяя чарга трэцяй лініі будзе ахопліваць паўночна-заходнюю частку цэнтра гораду, пачынаючы ад праспекта Пераможцаў, сканчваючы плошчай Бангалор. Гэтыя раёны былі, на маю суб'ектыўную думку, даволі спакойнымі для такой блізкасці ад цэнтру. Зараз жа там могуць распачацца вялікія змены. Адное можна сказаць, новая чарга зеленалужскай лініі будзе часткова дубляваць пасажыраплынь паўночнай часткі маскоўскай веткі. А цяпер я апавяду пра кожную з будучых станцыяў. Парк дружбы народаў, якая знаходзіцца на плошчы Бангалор, увогуле плануюць пад перасадкавы вузел, таму пачнем з яе. Цяпер ужо распачатыя працы ў раёне будучага комплексу. Менавіта адсюль пачне сваю працу тунэль-праходніцкі комплекс Алеся, дзеля яе ствараецца монтажная камера. Чаму я назваў станцыю незвычайнай? Менавіта праз рэндэры. Парк дружбы народаў будзе аднаскляпеністай, як інстытут культуры, Пятроўшчына ці аэрадромная. Столь будзе выканана з архітэктурнага бетону, а пераходы, якія вядуць да станцыі, апынуцца непасрэдна над платформай, і з іх будзе зручна назіраць за цягнікамі. Файная навіна для спотараў. Яшчэ асвятленне будзе дынамічна змяняцца ў залежнасці ад часу, аналагічна таму, як смартфоны большасці гледачоў змяняюць колеры экрану на больш цёплыя ўвечары. Незвычайнасць станцыю робіць і будучы перасадкавы вузел на кальцавую 4-ю лінію. Ён у выпадку будаўніцтва запраектаваны ў цэнтры платформы і мае некалькі паверхаў. На першым з іх, які будзе знаходзіцца на ўзроўні пераходаў, будзе натуральнае сонечнае асвятленне праз зенітныя ліхтары. На гэты ўзровень можна будзе трапіць праз сходы ці панарамны ліфт. З яе таксама адкрываецца файны від на станцыю і фактычна выхад на верхні перасадачны тунэль да станцыі Максіма Богдановича 4-й лініі. На другім паверсе будзе ўзровень самой станцыі, парк дружбы народаў і сходы на першы і трэці паверх перасадкі. Ён жа знаходзіцца непасрэдна пад станцыяй і будзе таксама весці да 4-й лініі, але знізу. Гэта агульная практыка рабіць магчымасць перасадкі між лініямі праз 2 шляхі. Дастаткова вспомніць вузел Кастрычніцкай і Купалаўскай, Леніна-вакзальнай ці пераходы між Юбілейнай і Фрунзенскай. Але паяднанне тунэля ў адзін элемент на цэнтры станцыі новае і цікавае для менскага рашэння. Увесь гэты комплекс, магчыма, пабудуюць ужо пры патрэбе падчас будаўніцтва 4-й лініі, але зачыны пад яго і тунэлі станцыі Максіма Богдановича зробяць ужо на этапе будаўніцтва парка дружбы народаў. Дарэчы, менавіта ў раёне станцыі плануюць пабудаваць і службова-з'яднальную галіну між 3-й і 4-й кальцавой лініяй. Будзе знаходзіцца на скражаванні вуліц Богдановича і Веры Харужай, фактычна ў квартале да ўсім вядомага рынку. Таму на закупы цяпер можна патрапіць не толькі праз станцыю з назвай Площадь Якуба Колбаса, але і зялёнай лініі менскага метрапалітэну. Тып канструкцыі так званы міхалоід, трохпралётная схема з сходамі па цэнтры. Першы раз яна ўжывалася на станцыі Міхалова маскоўскай лініі, а цяпер яе можна пабачыць на большасці станцыяў зеленалужскай. На эскізе бачны строгі дызайн з элементамі чырвонага колеру на столе. Яна будзе знаходзіцца на праспекце Машэрава, запраектаваныя некалькі выхадаў, а таксама магчыма ў падземны пераход трамвайнага прыпынку. Станцыя запраектавана таксама ў схеме міхалоіду, але ўжо колеры столі бірюзовыя. Між станцыямі Пярэспа і Прафсаюзная будзе вельмі складаны адрэзак для будаўніцтва тунэляў, а менавіта Свіслач. Нават маленькія рэчкі накшталт Лошыцы ці Лыбедзь у Кіеве стваралі вялікую колькасць перашкодаў у праходцы тунэляў,
бо існуюць яшчэ і грунтовыя воды. У выпадку з Свіслашу метробудаўнікі нават перанакіроўвалі рэчышча ракі дзеля будаўніцтва перагона між станцыямі Кастрычніцкая і плошча Перамогі. Будзе цікава, да якіх тэхнічных рашэнняў прыйдзе Менск-метрабуд у гэтым разе. Яна будзе знаходзіцца ў непасрэднай блізкасці ад юбілейнай, якая з'яўляецца самай глыбокай у менскім метрапалітэне. Адлегласць між імі літаральна 250 метраў. Дарэчы, гэта самы маленькі перагон у гісторыі сталічнай падземкі. Станцыя будзе мець выхады на праспект Пераможцаў, і галоўная праблема пры будаўніцтве – гэта рака Свіслаш, якая ў непасрэднай блізкасці ад яе. Так, пад ракою ўжо будзе перагон, пра які я казаў раней, але мы маем прыклады, калі блізкасць да ракі вымушала перапраектоўваць станцыю ці пераносіць тэрміны адкрыцця. Дызайн, як вы здагадаліся, таксама міхалоідны, але ў зялёных колерах. Нагадваю, што рэндэр можа адрознівацца ад фінальнага праекту. Дакладна вядома толькі тое, што менскі метрапалітэн перайшоў да стандартызаваных станцый з рознай фінішнай аздобай. Добра гэта ці дрэнна, пытанне суб'ектыўнае. Пішыце ў каментары, што думаеце на гэты конт. Выхады з станцыі будуць весці як на праспект Пераможцаў, так і на дом прафсаюзаў. Чыноўнікі заяўляюць, што адразу пасля чаргі пачнуць будаваць кальцавую лінію ад Бангалора да Крынж-масіва на скрыжаванні Арлоўскай з праспектам Пераможцаў. Але рэндэры не паспяваюць за хазяўкамі ўлады. Пакуль ідзе праектаванне менавіта наступнай, 4-й чаргі Зеленалужскай лініі, у якую войдуць 3 станцыі – Івана Мележа, Зялёны Луг і Лагойская. Калі іх пабудуюць, то тройка выйдзе на сваю праектную даўжыню. Але гэта перспектыва цэлага дзесяцігоддзя. У пачатку 2025 году не ідзе справа пра актыўнае будаўніцтва станцый ці танэляў, але поўным ходам ажыццяўляецца падрыхтоўчая праца. Пераносяцца камунікацыі, рыхтуюцца пляцоўкі пад будаўніцтва, выкопваюць мантажную камеру пад Алесю і гэтак далей. Невядома, як актыўна горад будзе фінансаваць метрапалітэн. Афіцыйныя заявы вельмі амбітныя, нават хочуць набыць другі праходніцкі камбайн. Але будаўніцтва метро – справа ў доўгую, а часы зараз даволі нестабільныя. А што пра гэта ўсё думаеце вы? Ці чакаеце вы новых станцыяў? Магчыма, вам падабаецца новы дызайн міхалоідаў ці наадварот. Пішыце свае каментары, вы былі на канале «Фактар гораду». Да новых сустрэч!